Вітаю, я Наста, і я розповідам про цікаві імпрези, які відбудуться на найближчий час. То ти, гадки? Не ти. Гурт «Тутейший» запрошує на свій великий сольний концерт у клуб «Графіті», який пройде 6 травня. Колектив виконує переважно свою музику і тільки на білоруській мові. Чу змагар, собі по сябру і живцом на концерт. Серед стилів, які охоплює гурт, кантрі, фольк і поп-рок. До речі, сам концерт безплатний. Зроби приємне музикам, сходи на концерт. Чулі? Усі прийдуть? Ті ви тільки у сеті такі активні. Порадуй їх своєю присутністю. Думали, ми дадим їм поспати у суботу? А вовсе не. Сезон гарячої підрихтовки до літа у самому розгарі. И я не могу обойти это вот так просто, тому запрошаю вас на что-то дневое бесплатное 5-кілометрові забіги разом з Менскран. Початок об 11 годині. Варто мати на увазі, що треба загодя записатися по посилках у описанні і не спознятися. Білоруський свободний театр. Так, я вам гэтага не казала, але я запрашаю вас на спектакль «Час жанчын», пастаўлены паводле п'есы Мікалая Халезіна і Наталі Каляды, які адбудзецца 7 траўня о 19 гадзіне. Запісацца на спектакль можна па тэлефоне, які вы знойдзеце ў спасылках у апісанні. Памятайце, што наяўнасць вашага прозвішча ў спісе не гарантуе вашу прысутнасць на праглядзе, калі вы спозніцеся. Будзьце пунктуальнымі, не спазняйцеся. А ці ведаеце вы, што такое глядзець гульню тронаў у беларускай агучцы? Жах! А ці ведаеце вы, што такое трайбл фьюжн? Гэты стыль танцу можна назваць сучаснай форму танцу жывата, які ўключае ў сябе і попінг, і хіп-хоп, і іншыя стылі танцу, дзякуючы чаму выглядае цікавейшым за традыцыйны кірунак белі-дансу. Што я вам кажу? Вы все адно нічога не зразумелі. Карацей, калі вы не ведаеце і не бачылі, што гэта такое, запрашаю вас на Tribal Shaking Party, што адбудзецца 8 траўня ў клубе «Вініл». Прыходзьце, адчуйце водар вясны, зграбнасць яскравых касцюмаў і раздзяліце радасць і прыгажосць танцу ў гэты вечар разам з выступоўцамі. Кошт квітка 80 000. 9 мая я запрашаю вас. Не ідзіце на парад. У аўторак пройдзе адзін з адборачных тураў да музычнага фестывалю «Мост». 10 траўня на рынгу легендарны гурт «Хурма». Будзе змагацца з шырока вядомым гуртом «Хайна». Глыбокі баян. Хто пераможа? Убачым 10 траўня у TNT Рок-клабе. Уваход вольны. В сераду 11 траўня наведайце канцэрт, які ахоплівае мноства стыляў і кірункаў. Беларуская моўная музыкай усіх стыляў і кірункаў. Засумавалі? Засумавалі. Вы же чакаеце Віталя з яго новым выпускам? Love Experimental, Ambient, Garage, Gothic, Drone, Industrial, Minimal, Antifolk, Clickfold, Left Side. Раунд. У гэты вечар у бары Валерія прагучаць Атар'ямы, Розавая Гета, Дэрвівы. Кошт ахвяра квітка 60 000 беларускіх рублёў. Не знойдзецца сягоння ў Навагрудскай гміне ніводны, хто не знаў бы песні аб гражыне. Гудадары пяюць і паўтараюць дзеўкі, а месца бітвы той завуць літэўкі. 12 траўня ў Цэнтральным доме афіцэраў пройдзе паказ спектаклю «Гражына» паводле аднайменнага твора Адама Міцкевіча. Наш чалавек. Спектакль прэзентуе народны тэатр гістарычнага строю «Полацкі звяз». Інфармацыя ў апісанні. До речі, про парады. Я лічу, што гэта не нагода для радасці, не трэба столькі пафасу. Гэты быў агляд мерапрыемстваў на тыдзень. Подписывайтеся на наш канал, ставьте падабайкі. Калі ведаеце пра цікавыя імпрэзы, дасылайце інфармацыю нам на пошту. Больш падрабязна можна пачытаць у апісанні да відэа, а таксама ў нашай суполцы ВКонтакце, да якой варта далучыцца. До речі, у нас выйшаў новы сумесны праект «Смартик», у якім распавядаецца пра найноўшыя тэхналогіі. Вітаю, моє ім'я Мікіта, і з вами Смартик. І будьце ў курсе падзей. Там складано. Это все кава. Love Experimental, Ambient, Garage, Gothic, Drone, Industrial, Minimal, Antifolk, Clickfold, Left Side, Round. Ты в каву додаешь.